Лятучий университет представляем уводзіную философию Владимира Мацкевича. Тут вам не расскажуць про тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч ёсць прырода чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Сёння мы працягваем размову пра паходжанне плана ідэальнага як прасторы, на якой разгортваецца мысленне. У фармуляванні паняццяў, катэгорыяў, мовы апісання плану ідэальнага ёсць шмат складанасцяў, і таму прыступіцца да гэтага трэба павольна. Павольна сёння я хацеў бы распавесці пра ролю і месца тэатру, в першую чаргу антычнага тэатру, у станаўленні плана ідэальнага. Але калі тэатр паўстаў, ці мы ведаем з дакументальных крыніцаў, як ён паўставаў, у старажытнай Грэцыі, у першую чаргу у Афінах, бо, напэўна, нешта падобнае адбывалася і ў іншых гарадах Грэцыі, дзе мы знаходзім рэшткі архітэктуры падобнай на тэатры, але больш-менш задакументавана гэта менавіта пра Афіны. І вось калі афінскі атычны па месцу зямлі Атыка тэатр паўставаў, ужо шмат што было падрыхтавана. Калі мы гаворым пра псеўдагенетычную рэканструкцыю, немагчыма дакладна сказаць, што вось было так, а не іначай. Ніхто з удзельнікаў гэтага культурнага перавароту і станаўлення еўрапейскай думкі не пакінуў дакладных мемуараў, што ён рабіў, як, што ён адчуваў пры гэтым, пра што думаў. Ёсць дакументальныя сведчанні, але яны аформлены хутчэй як літаратурныя, нейкія творы ці філасофскія. Таму давайте перад тым, як прыйсці да тэатру, пазначым, а што ўжо было у гэтым сэнсе, на чым гэты тэатр паўставаў. І калі мы гаворым пра філасофію Платона, то Платон метафізічна абвесціў свет ідэяў першасным, а тое, што мы бачым, назіраем, адчуваем, гэта другасны свет. Другасны, пераменлівы, у якім існуюць толькі падабенства дакладных, нязменных, вечных ідэяў. Але больш, напэўна, уцямнае такое простае тлумачэнне плану ідэальнага – это тое, што гэта тычыцца свету уяўнага, таго, што людзі ўяўляюць. Уяўляюць па-за тым бачным светам, у якім яны жывуць. І вось такі уяўны свет, створаны чалавечым уяўленнем, свядомасцю чалавека, конечно, існаваў задоўга да таго часу, пра які мы гаворым як пра восевы час, калі паўстала не толькі філасофія, а і тыя сусветныя рэлігійныя сістэмы, якія існуюць і па сённяшні час. Але паўсталі вось гэтыя сусветныя, распрацаваныя рэлігійныя сістэмы, а сама рэлігія, як магія і містыка, існавалі задоўга да гэтага. І існавалі яны менавіта як уяўны свет. Бо як бы людзі моцна не верылі у багоў, духаў, яны разумелі, што гэта нешта уяўнае. Нешта тое, пра што адзін чалавек можа распавесці другому, а адчуваць гэта, ці усведамляць гэта непасрэдна сам па сабе чалавек не можа. Рэлігія, нават самая-самая старажытная, яна перадавалася з вусна ў вусны, у яе уводзілі чалавека разам з адукацыяй, калі вось гэтую перадачу традыцый, перадачу уяўных нейкіх рэчаў можна называць адукацыяй. Это не сучасная адукацыя, а гэта тое, што адбывалася паміж старэйшым і малодшымі, паміж дарослымі дзецьмі. Дык вось гэты уяўны свет, напэўна, можна зафіксаваць ужо у тых малюнках, якія зусім старажытныя людзі шмат тысячагоддзяў таму пакідалі на сценах пячор, дзе яны жылі, ці ў тых фігурках, якія яны выразалі з камянёў, дрэва, ці ліпілі з гліны. І падчас культурнага перавароту ці восевага часу ў Грэцыі ўсё гэта было. Былі міты, былі пэўныя ўяўленні пра тое, дзе жывуць багі, на Алімпе, напрыклад, там дзесьці яшчэ. І ўсё гэта станавілася падмуркам для развіцця ці усталявання, ці фармулявання вось гэтага плану ідэальнага. Але як свет, які мы можам назіраць, так і уяўны свет да пэўнага часу былі безальтэрнатыўнымі, безварыянтнымі. То бок, людзі сыходзілі з наіўнага рэалізму, што тое, што ёсць, яно такое і ёсць.
што рака цячэ, горы стаяць, гром грыміць. І ўсё гэта адбываецца менавіта такім чынам, як адбываецца. Ніяк іначай быць не можа. І тое, што здараецца з чалавекам, ці тое, што чалавек сам па сабе робіць, здзяйсняе, гэта так і іначай быць не можа. Вы глядзіце, што адбываецца, калі вось гэтыя міты, расповеды пра тое, як і што адбываецца ва ўяўным свеце духаў, багоў, нейкіх звышнатуральных сілаў, яны ўспрымаюцца менавіта такім чынам. Вось так яно ёсць. Ёсць пэўны бог, які пасылае гром, пэўны бог, які там робіць вайну, яны нешта вырашаюць, і іначай за тое, што яны робяць, быць не можа. І першыя тэатральныя пастаноўкі ў Афінах, яны былі, так бы мовіць, паўтарэннем тых мітаў, якія на гэты момант, на гэты час ужо ў грэкаў існавалі. Яны ставіліся ці праігрываліся у тым самым выглядзе, у якім яны трансляваліся у вуснай традыцыі тых часоў. Але калі мы паглядзім на першыя пастаноўкі, першыя зафіксаваныя ці захаваўшыеся ў тэкстах трагедыі Эсхіла, дзе ёсць лёс героя, ёсць абставіны, пра якія распавядае хор на сцэне, і ёсць праігрыванне, імітацыі гэтай падзеі. Яны цалкам нагадваюць змест тых мітаў, якія пераносяцца з вуснай перадачы, з вуснага расповеду на праігрыванне на сцэне. Але адразу ўжо першыя драматургі пачалі ўносіць змены ў гэтыя міты. Змены, якія былі абгрунтаваныя ці тлумачыліся мастацкай неабходнасцю. Трэба зрабіць больш драматычным падзею, больш выразным паводзіны героя, больш глыбокае тлумачэнне яго пачуццяў, мэтаў там і так далей. І вось дзеля такіх мастацкіх мэтаў драматургі пачалі ўносіць у сюжэты мітаў, якія трансляваліся вусна, свае вынаходніцтвы. Дабаўляліся другасныя персанажы у дзеянне, праз якіх больш глыбока раскрываўся унутраны свет герояў, якія дзейнічаюць. Потым пачаліся адхіленні у сюжэтах трагедыяў, якія разыгрываліся на сцэне, ад фабулы, якая ўтрымоўвалася ў мітах. У некаторых выпадках міталагічныя сюжэты ці сюжэты з гамераўскай Эліады прапрацоўваліся такім чынам, што другасны герой, напрыклад, Іфігенія, якая не была галоўным героем, увогуле не была суб'ектам дзеяння у Эліадзе, яна была ахвяраю, якую прынеслі багам, каб там Агамемнон мог вырашыць пэўныя праблемы, якія паўставалі перад грэцкім войскам па злой волі багоў. А калі драматургія пачала задумвацца, а якія ж пачуцці ёсць у ахвяры, якая проста праходзіць ценню ў аповедзе пра Агамемнона, то ўжо патрэбна было нейкім чынам зрабіць яе суб'ектам, прыдумаць наноў тое, што яна адчувала, як яна сябе паводзіла, ці маглі быць нейкія варыянты у вось гэтай разыгрываемай драме. І вось варыятыўнасць старажытных міталагічных сюжэтаў, яна вельмі паўплывала на той план ідэальнага, які існаваў у старажытных грэкаў. У гэтым адрозненне рэлігійнай версіі плану ідэальнага і той версіі плану ідэальнага, які разгортваецца у грэцкіх драматургаў і потым паўстае у грэцкай філасофіі. Я, можа, неправільна зразумела, але мы казалі пра паўставанне, з'яўленне плану ідэальнага у менавіта гэтых тэатральных пастаноўкаў, а вы кажаце, што ён як бы быў да гэтага у рэлігійнай нейкай свядомасці, дык ён паўставаў, ці ён быў і змяняўся, незразумела. Ну, я яшчэ раз паўтаруся. Итак, калі Платон у сваёй філасофіі прыдумаў раздзяліць свет на две часткі,
свет вечных, нязменных, дакладных ідэяў і свет копіяў гэтых ідэяў, якія увасабляюцца ў рэчах, якія мы бачым. Ён зафіксаваў ужо тое, што было. Надаў гэтаму проста метафізічны, анталагічны сэнс. Ён абвесціў гэтыя два светы як існуючыя. А значыць, падчас Платона яны ўжо былі. Калі мы разглядаем ролю і месца тэатра, устанаўленне таго, што Платон ужо зафіксаваў як існуючае, то і сам тэатр меў, так скажем, паўфабрыкаты вось гэтага ідэальнага плану. Нельга, напэўна, прыпісаць грэцкаму тэатру першапрычыну паходжання гэтага плану ідэальнага. Ён яго дапаўняў, прапрацоўваў, даводзіў яго да таго стану, які ўжо зафіксаваў Платон як існуючае. Дык што тады дакладна зрабіў гэты тэатр з гэтым планам ідэальнага? І зараз я пазначыў першую рэч, якую чу вельмі істотнай у выкананні ролі тэатру ў устанаўленні плану ідэальнага. Гэта варыятыўнасць быцця, варыятыўнасць экзістэнцыі. То бок, усё адбываецца не так адным толькі чынам, як адбываецца, а магчымы развароты, магчымы варыянты, магчымы альтэрнатывы таму, што адбываецца. І тады гэта было першым крокам да пераходу ад плана ідэальнага, як нейкай рэчаіснасці, якая паўстае па-на бачным светам, да ідэальнага плану, з якім можна працаваць. Бо той свет, які стварае драматург, які разыгрываецца на сцэне тэатру, ён, так бы мовіць, уяўны двойчы. Мало таго, што там дзеянні адбываюцца ва ўяўным свеце, гэта ж акторы разыгрываюць нейкія падзеі, якія адбываюцца не з імі, а з персанажамі, якія яны іграюць. Адбываецца падваенне бачнага, калі акторы, якіх мы бачым на сцэне, выконваюць тое, што адбываецца не з імі, а з уяўнымі героямі, героямі мітаў. Яны вядомыя, нібыта яны існуюць для гэтых людзей, калі яны з'яўляюцца рэлігійнымі вернікамі ці паслядоўнікамі той ці іншай рэлігіі, і ніхто не сумняецца ў тым, што яны існавалі, але ж людзі разлічаюць. Калі яны глядзяць на тэатр, яны разлічаюць, што ёсць актор, якога не бачаць, і што ён грае, персанажа, якога ён грае, і гэта ўжо уяўны план. Немагчыма глядзець на сцэну тэатра і думаць, што калі актора, які там грае, паразілі громам, ці закалолі мечом, ці яшчэ штосьці, што ён загінуў насамрэч. Ён жа ж потым устаў, і больш таго, тыя, хто назіраюць, а гэта невялічкая чалавечая супольнасць. Гледачы ў тэатры, яны ведалі асабіста тых, хто грае на сцэне як актор. Таму яны не плакалі над яго смерцю, яны плакалі, перажывалі над смерцю уяўнага персанажа. І вось гэта першаснае пакладанне плану ідэальнага, яно ўжо было да пачатку грэцкага тэатру. Потым, што паўстае? Паўстае варыятыўнасць падзеяў. З міту людзі ведалі добра сюжэт, яны ведалі, што павінна адбывацца з гэтым героем, а на сцэне волею драматурга адбываецца нешта трохі іншае, а можа і зусім іншае. І тады для гледача паўстае альтэрнатыва вось гэтай уяўнай рэчаіснасці, якая раней прымалася менавіта наіўным рэалізмам, як тое, што а іначай быць не можа. То бок, у гэтай версіі расповеда міта атрымлівалася, што яго можна слухаць, чуць і пражываць некалькі разоў і кожным разам па-рознаму. Так, можна вяртацца. Вяртацца да гэтага плану ідэальнага. Больш таго, падзеі, якія адбываюцца ў плане ідэальнага, яны зваротныя. Можна адкатаць назад і перайграць наноў. Это вельмі істотная рэч. Варыятыўнасць таго, што адбываецца. Калі мы разумеем, што вось тое, што здарылася, гэта толькі адна з магчымасцяў, то ў нас
паўстае іншае адчуванне саміх сябе і рэфлексія пачуццяў, якія ў нас ёсць. А магло ж быць іначай. Вось фаталізм старажытных людзей, што тое, што адбываецца, яно так і адбываецца. Яно, так бы мовіць, звужала свет асабістых суб'ектыўных пачуццяў. Это не фаталізм вось у сучасным выглядзе, але ж это такое прыняццё свету, калі, а іначай як? Іначай быць не можа. Хоць яно так здарылася, іначай не магло быць. А калі мы пачынаем разумець, што магло ж быць іначай, то паўстае пачуццё шкадавання, што адбылося так, а не адбылося іначай. І гэта ўжо спараджае магчымасць фантазіі, уяўлення таго, а як могуць адбывацца падзеі, калі мы зробім такім чынам ці такім чынам. Калі мы паглядзім, напрыклад, сюжэты казак, мітаў старажытных народаў, якія не прайшлі вось гэтую стадыю тэатра, у іх няма такіх шкадаванняў. У іх няма шкадаванняў, у іх няма у гэтых казках, мітах, расповедах, няма цэлага шэрагу пачуццяў, якія ахопліваюць сучаснага чалавека, калі ён працуе з уяўленнем пра будучыню, пра планаванне будучыні. Напрыклад. Можна проста пачытаць казкі аўстралійскіх абарыгенаў ці афрыканскія сказкі. Вось як там разгортваюцца сюжэт. Сюжэт разгортваецца такім чынам. Хтосьці пачаў рабіць штосьці. І на працэсе вось гэтага дзеяння яго паўстаюць нейкія абставіны, акалічнасці гэтага дзеяння, якія не маюць тлумачэння, не маюць прычыны. Яны здарыліся там, што здарыліся. І ніяк інакш там быць не магло. Мы можам трохі уяўляць сабе, што здарылася з чалавекам, калі ён патрапіў у тыя ці іншыя абставіны, а змяніць абставіны ніхто нават і падумаць не мог. Не той, хто распавядае гэтую казку, не той, хто яе слухае. Вось так здарылася, і гэта безальтэрнатыўнае здарэнне. Грэцкі тэатр вучыў вось гэтай альтэрнатыўнасці, варыятыўнасці падзеяў, а значыць, вучыў ці пачынаў вучыць планаванню будучыні. Будучыня не запраграмавана, а лёс – гэта не наканаванне для кожнага чалавека, на які ён не можа ўплываць. Паўсталі першыя ўяўленні пра тое, што лёс чалавека ў руках самого чалавека. Больш таго, паколькі гэта ўсё назіраецца на сцэне, то з'яўляецца ўяўленне пра дэміурга, што стварэнне свету нейкім суб'ектам, таксама ідэя дастаткова старажытная, але ж яна першапачаткова існавала як казачная ідэя. І толькі потым з'яўляецца дэміург, у якога быў план стварэння. Не проста вось ён нешта там стварыў, як егіпецкія багі ці Мардук месапатамскі, ці хтось яшчэ, вырашаючы нейкую задачу, ён адпаведна нешта стварыў. Пасеяў косці, з іх выраслі людзі, ці там крывёю разбавіў глебу, зляпіў з іх чалавека і так далей. Штосьці здарылася, таму што так здарылася. А дэміург ужо старажытнай іўдэйскай рэлігіі ці алімпійскія богі старажытных грэкаў, яны перад стварэннем свету, яны мелі пэўны план. Вось уявіць сабе пра гэты план тварэння з мэтамі, з нейкімі крытэрыямі, што трэба дасягнуць, чаго не трэба, чаго трэба пазбегнуць і так далей, гэта з'яўляецца пазней вось у гэтым плане ідэальнага. І пазней жа з'яўляецца вось гэтая фігура дэміурга, які не проста стварае свет як звышнатуральная сіла, Бог, творцы, а сам драматург, які піша сюжэт трагедыі, з'яўляецца часткова дэміургам, бо ён жа стварае гэты ўяўны свет. А калі ён можа стварыць уяўны свет, калі уяўны свет і яго адбітак у наяўным свеце тут і зараз варыятыўныя, то значыць і сам чалавек, які глядзіць і разважае пра гэта, ці потым узгадвае тое, што ён бачыў на сцэне, ён таксама становіцца маленечкім дэміургам. Ён можа ствараць не ўвесь свет, а нейкія падзеі ў гэтым свеце. І з'яўляецца
у плане ідэальнага пэўная катэгорія свабоды. Калі ёсць варыятыўнасць, то ёсць свабода. Калі ёсць альтэрнатывы лёсу, то значыць ад нашых рашэнняў, ад рашэння самого чалавека, героя, залежыць нешта ў гэтым свеце. Вось у гэтым сэнсе вельмі яскравы міт пра Эдипа. Міт пра Эдипа, ён такі парадыгматычны. Недарэмна да гэтага міту, да гэтага сюжэту звяртаюцца і старажытныя драматургі, і пазнейшыя філосафы. Фрейд, напрыклад, на гэтым міты пабудаваў цэлую сістэму псіхааналізу. Вось глядзіце, як разгортваецца міт пра Эдипа. Яму наканавана, ўсё, што з ім здарыцца, яму наканавана. Ён першыню задумваецца над тым, как пазбегнуць наканавання таго, што яму прадпісана аракуламі, тымі, хто распавёў яму яго лёс. Калі яму распавядаюць гэты лёс, то Эдип, напэўна, адзін з першых герояў, які паспрабаваў выправіць свой лёс. Яму сказана, што ты заб'еш свайго бацьку і ажэнішся на сваёй маці. Ён ведае у гэтым наяўным свеце, хто яго бацька, хто яго маці. Ён не хоча забіваць бацьку, ён не хоча ганьбіць сваю маці, сябе тым, што ён ажэніцца на маці. Ён сыходзіць ад іх, збягае, каб яны не ведалі, куды ён збег. І тут у правы свае уступае вось гэтае старажытнае ўяўленне пра безальтэрнатыўнасць лёсу, і высвятляецца, што Эдип не ведае, хто яго маці, хто яго бацька, і першы ж сустрэнуты ім чалавек апынаецца яго бацька, ён забівае кагосьці. Это потым высвятляецца, што ён забіў бацьку. Ну і так далей. То бок першапачатковы міт пра Эдипа, ён нібыта аспрэчвае вось гэтую версію старажытнагрэцкага тэатру, што жыццёва свет можа быць варыятыўным. І чым скончваецца гэтая версія міта пра Эдипа? Эдип аслепляе сябе. Ён выкалвае сабе вочы. Навошта? Каб не бачыць гэтага наяўнага свету. Калі ўжо гэты уяўны свет вызначае тое, што адбываецца ў наяўным свеце, лепш не бачыць гэтага наяўнага свету. Бо тое, што там ва ўяўленні, это адно. А гэты свет настолькі брыдкі, настолькі непрыемны, настолькі упадоблены вось гэтаму ўяўнаму, што лепш не бачыць, не ведаць ні таго, ні другога. І гэта падрывала старажытную магічную веру у аракулаў і прадвызначанасць лёсу. Грекі вельмі любілі звяртацца да аракулаў, каб яны ім патлумачылі ці распавялі пра будучыню. А калі будучыня варыятыўная, калі можна памяняць свой лёс. І вось першыя ж драматургі вельмі любілі звяртацца да Эдипа, да яго лёсу, менавіта каб аспрэчыць вось гэтую прадвызначанасць, каб давесці, што ёсць варыянты. Версія Эдипа якраз гаворыць пра прадвызначанасць, пра тое, што немагчыма сысці. Я ж пра то і кажу, што гэта парадыгматычны, пераломны міт, у якім сыходзіцца два розных стаўлення да ўяўнага свету. З аднаго боку, старажытная версія пра тое, што свет прадвызначаны, і тое, што адбываецца па законе ці там по трафарету, і іначай быць не можа. І спроба памяняць. Якая не атрымалася. У Эдипа не атрымалася. У наступных пакаленняў атрымоўваецца. Потым цар Эдип і першая версія міта пра Эдипа, яна з'яўляецца пачаткам доўгага фіванскага цыклу мітаў. І калі мы паглядзім на наступныя міты, напрыклад, пра паход эпігонаў на Фівы. Нашчадкі Эдипа, якія засталіся царстваваць у Фівах, з імі там адбываюцца розныя прыгоды. Розныя гарады імкнуцца заваяваць Фівы, Фівы адстойваюць сваю незалежнасць. Ну і цікавы таксама працяг
гэтага міту пра дачку Эдыпа Антыгону, якая фактычна працягвае на іншым кроку, на іншым развароце гістарычным, працягвае вось гэтую спрэчку паміж старажытным падыходам, калі ўсё прадвызначана і трэба рабіць толькі тое, што наканавана, і спробаю нейкім чынам змяніць тое, што ёсць. Калі мы паглядзім з іншага развароту на міт пра Антыгону і тыя версіі, драматычныя версіі, якія разыгрывалі яе лёс і яе гісторыю, то там ідзе размова пра тое, што кіруе светам нейкая надзвычайная, наднатуральная воля, і ў гэтым свеце, у наяўным свеце, гэтую волю увасабляе сабой царь. І Антыгона паўстае супраць царскай волі. Яна супярэчлівы такі персанаж. З аднаго боку, яна для сябе вырашае, што трэба паводзіць сябе толькі так, як наканавана, з аднаго боку. З другого боку, яна не хоча прызнаць прычыну гэтага наканавання, волю царя. І вось гэта не аднамаментны такі гістарычны выпадак, калі мы можам сказаць, вось, з гэтага часу паўстаў план ідэальнага, і ён такім чынам пабудаваны. Мы можам прыпісваць Платону метафізічнага афармлення гэтага, але гэта працягвалася доўгі час, некалькі пакаленняў. Грэцкіх драматургаў, мысляроў удзельнічалі ў тым, каб вось гэты свет першапачаткова уяўны, а потым метафізічна зафіксаваны Платонам, стаўся прадметам працы, мыслення, тварення грэцкіх і наступных філосафаў. Вяртаючыся да таго, што зрабіў тэатр для паўстання плану ідэальнага. Вы казалі пра варыятыўнасць, вы казалі пра з'яўленне фігуры, такой працоўнай фігуры дэміурга, з'яўленне пэўна адчування свабоды ва ўяўленнях. Так. Штосьці яшчэ? Так. Яшчэ вельмі істотны момант. Для мяне, напэўна, найбольш істотны, нават з пералічаных, бо і уяўленне пра тварнасць свету і дэміургічныя здольнасці чалавека потым яшчэ будуць асэнсоўвацца стагоддзямі. А вось тое, што з'яўляецца ў гледача ў грэцкім тэатры, гэта рэфлексія. Рэфлексія, якая паўстае вось з гэтага раздваення персанажу або героя, сюжэта, які разыгрываецца на сцэне, і выканаўцы ролі гэтага героя. Мы бачым жывога чалавека, якога ведаем па розных пабытовых сітуацыях, а калі мы глядзім на яго на сцэне, мы бачым другога. Мы бачым пэўны аватар гэтага чалавека і спачуваем не выканаўцу ролі, а таму персанажу, герою, якога ён грае. Больш таго, мы не проста спачуваем, а мы яшчэ разумеем трохі іншыя рэчы. Бо мінулым годам, напрыклад, той самы сюжэт, тую самую драму выконваў іншы выканаўца. І ён рабіў гэта неяк іначай. І гэта значыць, што мы павінны растаясамліваць, мы павінны раздзяляць герояў і выканаўцаў. Тое, што немагчыма зрабіць у міце, які распавядаецца вусна, і нават у тэксце, у літаратурным творе. У тэатры гэта яўна бачна. Это значыць, што нават прадвызначаныя падзеі, якія прадвызначаны як адзін з варыянтаў магчымых падзеяў, прадвызначаны яны аўтарам той п'есы, якую разыгрываюць актор, можна выканаць па-рознаму. І вось гэта растаясамліванне бачнага, уяўнага, разыгрываемага уяўнага і так далей патрабуе напружання свядомасці, успрыняцця свядомасці і раздзялення розных планаў. Плана уяўнага, плана разыгрываемага, варыятыўнасці некалькіх планаў. І ўсё это спараджае у гледача вось гэтую здольнасць да рэфлексіі, раздзялення ўсяго і спынення ўсяго.
І тады глядач можа сказаць: а я б выканаў гэтую ролю іначай, чым ён. Я б падкрэсліў іншыя акалічнасці. Я б іначай выканаў перажыванне героя. І тут чалавек прызвычаецца, гледзячы на тое, што адбываецца на сцэне, прызвычаецца думаць і пра тое, што адбываецца, і пра тое, як гэта выканаць, як гэта сыграць. А потым далей ён можа пайсці са сваімі амбіцыямі і сказаць: а я б гэтую п'есу напісаў іначай. Чым я не деміург? Чаму я не магу стварыць сваю версію таго, што адбываецца? І вось гэтае з'яўленне рэфлексіі. А потым, я б сказаў, яшчэ і выхоўванне рэфлексіі у свядомасці кожнага гледача – это вельмі важная рэч, якая паўстала дзякуючы тэатру. Я нават не магу сабе ўявіць, а як это ўвогуле магло б стаць без тэатру. Калі б існавала толькі вусная традыцыя перадачы мітаў і сюжэтаў, казачная ці нават тэкставая. Тэатр спараджае не толькі катарсіс і экстаз, як это зафіксаваў Арыстотель у сваёй паэтыцы, разважаючы пра тое, што ж робіць мастацтва, што ж робіць тэатр у эстэтычным плане і ў плане ўздзеяння на чалавека. Ён зафіксаваў гэтыя два станы, у якія прыходзіць глядач. Экстаз і катарсіс, соперажыванне герояў. Ну, а мы фіксуем яшчэ і з'яўленне рэфлексіі. Правда, я б сказаў, што у такім амаль сучасным выглядзе рэфлексія паўстае у больш познім тэатры. Тэатры сярэднявечным дель арта і тым пераходам да сучаснага тэатру, які прыйшоўся на часы Шекспіра. Бо Шекспір яшчэ пісаў п'есы падобныя на тое, што адбываецца ў тэатры дель арта, ну, у той версіі, якая панавала не ў старажытнай Італіі і гэтых гарадах дель арта, а ўжо ў Англіі, но тым не менш. Ось Шекспір – такая пераходная фігура ад старажытнага тэатру, сярэднявечнага, да, сучаснага тэатру. І рэфлексія выхоўваецца, выкшталцонай становіцца менавіта ў тэатры пераходным ад дель арта да сучаснага тэатра ці да тэатра шекспіраўскага.